Калі вялікім княстве літоўскім в Рэчы Паспалітай выгасла дынастыя Гедымінавічаў, са смерцю апошняга караля вялікага князя літоўскага бяздзетнага Жагімонта Аўгуста вельмі востра ўстала праблема выбару манарха. Слаўны род, законны род манархаў выгас. Многія магнаты маглі і хацелі прапанаваць свайго прадстаўніка, але іншыя магнацкія групіроўкі не хацелі дапусціць узвышэння каго-небудзь з супернікаў. Таму запрашалі чужынца. Чалавек, які не звязаны кроўнымі якімі-то дынастычнымі сувязямі з Рэччу Паспалітай, з нейкім магнацкім родам і не будзе аддаваць нікому перавагу. Это класічны ход. Не могуць выбраць свайго, запрашаюць чужынца. Пасля смерці Жагімонта Аўгуста і ўцёкаў Генрыха Валуа Рэч Паспаліта зноў становіцца перад выбарам монарха. Краіна ўжо амаль 2 дзесяцігоддзі вымушана весці вайну з маскоўшчынай, цяжкую, спусташальную для нашых земляў вайну. Гаспадарству зараз неабходны мужны военачальнік і мудры дзяржаўны дзеяч. Гэтым чалавекам павінен быў стаць Стэфан Баторы, князь Трансільваніі. Ён паходзіў са знакамітага вугорскага роду Баторыяў. Адукаваны дыпламат, што навучаўся ў італьянскай Падуі і спрактыкаваны ваяр. Стаўшы на чале нашай дзяржавы, семіградскі воевода Істван Батары альбо Сцепан Батура, як называлі яго літвіны, так і не вывучыў ні беларускай тагачаснай, ні польскай моваў і размаўляў альбо на лаціне, альбо цераз перакладчыка па-вугорску са сваімі падданымі. Але гэты недахоп кампенсаваўся тым, што Батура быў сапраўды выдатным палітыкам і палкаводцам. 29 красавіка 1576 года у каралеўскім замку Вавель адбываецца урачыстая каранацыя Стэфана Баторыя. А праз некалькі дзён і вяселля з Ганнай Ягелонкай, дачкой вялікага князя і караля Жагімонта I і сястрой апошняга Ягелона Жагімонта Аўгуста. Асоба Баторыя праяўляецца, напрыклад, у яго перапісцы з маскоўскім царом Іванам IV Жахлівым. Той спрабаваў абразіць Баторага, маўляў, я, Іван Рурыкавіч, ад Бога цар, а цябе толькі выбралі. Ну, адказ Баторый звярнуў увагу на азіяцкую паталагічную жорсткасць Івана. Кажа, ты забіваеш сваіх падданых як звяроў. І выклікаў таго на паядынак. Замест того, каб праліваць кроў нашых падданых, давай мы вырашым справу ў полі. Хто пераможа, таго будзе перамога ў вайне. Ну, не адказаў, канешне, Іван IV на ты выклік, што дало падставу Баторыму назваць яго тхаром. Новы кароль і вялікі князь абяцае, што заўжды будзе сам ачольваць войска і верне усе заваяваныя маскоўцамі землі. І слова сваё стрымлівае. 30 жніўня 1579 года пасля 3 тыдняў цяжкай аблогі быў вызвалены Полацк. Яшчэ праз год ваенныя дзеянні пераносяцца ўжо на землі маскоўскага царства. І дзеянні гэтыя былі паспяховыя. Войска Рэчы Паспалітай захоплівае вялікія лукі і бярэ ў аблогу Пскоў. Цяпер ужо цар Іван IV Жахлівы пачынае перамовы пра мір. У 1582 годзе у выніку ямзапольскага мірнага пагаднення вялікае княства літоўскае вяртае пад сваю ўладу землі, што даўно ўжо былі захоплены маскоўцамі. Так завяршаецца гэтая доўгая і крывавая вайна. Першая спроба была няўдалай. Французскі каралевіч Валуа змыўся ўцёк з Рэчы Паспалітай, як толькі засвяціла французская карона. Другая спроба была сапраўды ўдалай.
выбралі семіградскага ваяводу венгра Стэфана Баторыя. Аказалася, што гэта чалавек вельмі вялікага маштабу, асоба, дзяржаўны дзеяч, стратэг, вайсковы кіраўнік. Для яго Рэч Паспаліта стала другой радзімай, а Гародня стала яшчэ адной малой радзімай для Стэфана Баторыя. Ён зрабіў надзвычай важную справу. Ён сумеў дасягнуць пералому ў змаганні з Масквой. Масква ад канца 15 стагоддзя нападала, забірала землі, трымала агульную стратэгічную ініцыятыву. Стэфан Баторый здолеў пераламаць. Коштам немаверных высілкаў, у тым ліку асабістых, за свой кошт наймаў войска. Ён быў асабіста в гэта заангажаваны. Але, на жаль, наступнікі яго не мелі яго таленту, каб давесці гэты пералом да далейшага поспеху. Яркі след Стэфан Баторы пакінуў не толькі як мужны ваяр, але і як рэфарматар і мецэнат. З ягонай санкцыі пачынае дзейнічаць галоўны літоўскі трыбунал, найвышэйшы апеляцыйны суд Вялікага княства Літоўскага. Менавіта прывілеем Стэфана Баторыя віленскі езуіцкі калегіум ператвараецца ў акадэмію. Дазвол на будаўніцтва ад манарха атрымлівае і полацкі езуіцкі калегіум. Выяву Стэфана Баторыя мы можам бачыць не толькі на тагачасных партрэтах і дрэварытах, але і на манетах. З ініцыятывы караля і вялікага князя ў гаспадарстве была рэфармаваная грошовая сістэма. У 1580 годзе рашэннямі кракаўскага сойма былі уніфікаваныя манетныя сістэмы Вялікага княства Літоўскага і Польскага каралевства. Выдадзены ў тым жа годзе адмысловы каралеўскі статут рэгламентаваў працу манетных двароў Рэчы Паспалітай. Жадаючы палепшыць узаемаадносіны паміж каронай і княствам, Стэфан Баторы пераносіць сваю рэзідэнцыю з Кракава ў Гародню. Па загадзе манарха старажытны гатычны замак Вітаўта перабудоўваецца фларэнційскім дойлідам Сан-Цігучы ў стылі рэнесанс. Ніхто з вялікіх князёў не надаваў столькі ўвагі добраўпарадкаванню Гародні, як Баторы. Нездарма і дагэтуль яе называюць горадам Баторыя. Менавіта ў Гародні 12 снежня 1586 года, рыхтуючыся да новай вайны з Маскоўшчынай, Стэфан Баторы памірае. Стэфан Баторый вельмі любіў Гародню. Тады наш горад лічыўся вельмі чыстым, здаровым горадам. Ён не быў абнесены умацаваннямі, як большасць еўрапейскіх гарадоў. Ён быў дастаткова свабодны, на высокім беразе Нёмана прыгожым размяшчаўся. Стэфан Баторый тут жыў, паміж паходамі, працаваў, прымаў паслоў. Фактычна Гародня была неафіцыйнай сталіцай Рэчы Паспалітай. Ён тут і памёр, дарэчы. У каралеўскім замку было праведзена першае анатамічнае ўскрыццё на тэрыторыі Савецкага Саюза, калі нават канферэнцыя была таму прысвечаная 300-годдзю першага анатамічнага ўскрыцця, якое адбылося ў 1586 годзе. Мудры дзяржаўны дзеяч і выдатны ваяр, вялікі князь і кароль Стэфан Баторы увайшоў у гісторыю, шмат зрабіўшы для сваёй дзяржавы. Дзяржавы, што не была для яго радзімай, але сталася роднай.